Кніга выслоўяў, раздзел 15. Мяккі адказ уціхамірвае гнеў, а жорсткая размова выклікае лютасць. Язык мудрых лье веды, вусны бязглуздых выкрыкваюць бязглуздасць. Ва ўсялякім месцы вочы Господа, яны бачаць ліхіх і добрых. Язык лагодны дрэва жыцця, а двухсэнсавасць на ім зняважыць дух. Бязглузды кпціць з настаўлення бацькі свайго, а хто беражэ папрокі, будзе разумнейшы. У доме справядлівага вельмі многа багацця, а ў набытках бязбожніка хвалявання. Вусны мудрых распаўсюдзяць веды. Сэрца бязглуздых не будзе вернае. Ахвяры бязбожнікаў агідныя для Господа, абяцанні справядлівых мілыя яму. Агіднасць для Господа дарога бязбожніка, хто ідзе ўслед за справядлівасцю, будзе любімы ім. Лютая кара таму, хто пагаджае вернай дарогай, хто ненавідзіць папрокі, памрэ. Пекла і пагібель перад вачамі Господа, а тым больш сэрца сыноў чалавечых. Насмешнік не любіць таго, хто яго абвінавачвае, і да людзей мудрых не ходзіць. Сэрца радаснае весяліць твар, а ў смутку душы дух падае. Сэрца разумнага шкадуе ведаў, а вусны бязглуздых жывяцца бязглуздасцю. Усе дні ў бедных ліхія, а вясёлы ў сэрцы быццам заўсёды на застолле. Лепш трохі са страхам Господа, чым вялікія скарбы з трывогай. Лепш мера гародніны з любоўю, чым адкопленая цяля з нянавісцю. Чалавек запальчывы выклікае сваркі, а той, хто з'яўляецца цярплівым, уціхамірвае спрэчкі. Дарога гультаёў быццам агароджа цярновая. Дарога разважлівых гладкая. Мудры сын радуе бацьку, а бязглузды чалавек ацураецца маці сваёй. Бязглуздасць радасць для таго, хто не мае розуму, а чалавек разважлівы накіроўвае прама крокі свае. Дзе няма парады, разбягаюцца намеры, а здзяйсняюцца, дзе многа дарадчыкаў. Весяліцца чалавек з адказу вуснаў сваіх, а спрыяльная размова найлепшая. Сцежка жыцця вядзе ўгару для чалавека вучонага, каб ухіліцца ад пекла ўнізе. Господ разбурыць дом пыхлівых, а межы ўдавы умацуе. Агіднасць для Господа намеры ліхія, а чыстая размова найпрыгажэйшая. Развальвае дом свой той, хто прыслужвае прагнасці, а хто ненавідзіць падарункі, жыць будзе. Розум справядлівага абдумвае, што адказаць. Вусны бязбожнікаў зласловяць. Ад бязбожнікаў Господ далёка, а размовы справядлівых ён выслухае. Святло вачэй радуе душу. Добрая слава удобрывае косці. Вуха, якое слухае папрокі жыцця, застанецца сярод мудрых. Хто адкідае настаўленне, адцураецца душы сваёй, а хто слухае папрокі, уладар сэрца свайго. Страх Господаў — настаўленне мудрасці, а славе папярэднічае пакора.